Так, продолжаем начитывать сказки. Назва я такая. Не сила, а смелость. Жила в одной вёсцы дзяўчына Марыля. Маленькая удалася ростом. Дык усе яе не Марыляй звалі, а Марылькай. І сілу яна мела, як у того камара. Жартуюць яе сяброўкі. На цябе, кажуць, хлопец як дзьмухне, дык ты і паляціш як пух. Ды затое была Марылька такая смелая, што і хлопец другі не дакажа. Бывало ўбачыць, што больше крыўдзіць меншага, як ястраб налятае на крыўдзіцеля, і той адступае перад ёю. Пачалі аднаго раза сяброўкі жартаваць з Марылькай. Да ты не такая і смелая, як думаеш. Схадзі вон уначы на могілкі, тады і паверым. І схаджу, адказвае Марылька. Нябось, убачыш там пень, дык душа ў пяткі схаваецца. А вось жа на злосць вам і пайду, кажа Марылька. Настала ноч, пакінула сябровак на вуліцы, а сама пабегла на могілкі. Ляжыць і не азіраецца, каля магілак супынілася, ды пайшла ціха, а каб не было страшна, заспявала песню, ходзіць так па магілках, ды і спявае. Няхай чуюць сяброўкі, што яна тут. Здарылася якраз, што ў тую ноч злодзеі абакралі аднаго багатага гаспадара і везлі яго дабро каля могілак у свой лес. Пачулі яны песню, напужаліся і кінулі воз, ды пабеглі хавацца хто куды. Падышла Марылька да воза, паклікала, ніхто не адгукаецца. Глядзела воз, а там усякага дабра поўна. Здагадалася яна, што гэта зладзейская работа. Бо ад злодзеяў у іх аколіцы шмат хто бяду меў. Ніхто не ведаў, адкуль яны прыходзяць і куды крадзенае возяць. Села Марылька на воз, ды пагнала каня ў вёску. Убачылі злодзеі, што тут усяго толькі адна малая дзяўчына. Кінуліся за ёю, але так і не дагналі. Вярнула смелая Марылька гаспадару і каня, і ўсё яго дабро. Зрадаваўся гаспадар, і даў ён за гэта вялікія грошы. Купіла яна за тыя грошы сабе новую сукенку, чаравічкі, прыхарашылася так, што ўсе сяброўкі зайздросцяць ёй. А злодзеі ніяк не могуць сабе дараваць, што такая малая дзяўчына паразганяла іх, як зайцоў. Ды і накрадзенага дабра шкада ім. Вось і надумаліся яны звабіць смялячку ў свой лес і адпомсціць ёй. Прыехаў да Марылькі праз колькі дзён адзін з тых злодзеяў у сваты. Марылька кажа яму: ты чалавек мне незнаёмы, я раней хачу паглядзець, дзе ты жывеш і як жывеш. Злодзей, вядома, і рад сама трапіць у іх рукі. Расказаў ён ёй, дзе яго шукаць, і паехаў. Забралася Марылька у розведы да жаніха. Маці пачала яе адгаварваць, не пускаць. Ды дзе там, нічога не зробіш з упартаю дачкою. Запрэгла яна сваю кабылку і села і паехала. Даехала да лесу, бачыць збоку паваротка, а каля яе на кусце заломана галінка. Яна і звярнула на гэтую паваротку, праехала крыху, а там новая паваротка. І зноў галінка заломана. Ехала яна, даехала да нейкага балотца. А за ім пайшоў лес, ды такі густы, што носа не ўбіць, і ніякай дарожкі нідзе няма. Прывязала яна да бярозіны кабылку, а сама пайшла ў гушчар. Пролезла мозганкі і ўбачыла прасвет, а на ім хатку. Падкралася да хаткі, глядзіць праз акенца. Аж там злодзеі дзеляць накрадзенае дабро, лаюцца, крычаць, ледзь не з нажамі адзін на аднаго кідаюцца. Прыглядзелася Марылька і пазнала сярод іх таго, хто да яе ў сваты прыязджаў. Стаіць ён, размахвае вялізным ножом, разнімае другіх. Відаць, гэта сам атаман разбойнікаў, думае Марылька. Звярнулася яна, ды і пашла хутчэй да кабылкі. Плішчылася яна праз гушчарэчу. Усё адзенне на сябе парвала і заблудзілася. Туды-сюды кідаецца, няма кабылкі. Раптам перагарадзілі ёй дарогі два воўкі. Стаяць ды зубамі ляскаюць. Ну, думае Марылька, з'елі яны маю кабылку. Узяла яе злосць на воўкаў. Схапіла яна
патарачку і з крикам кінулася на іх. Спалохаліся ваўкі смелыя дзяўчыны. Падцялі хвасты ды падаліся ў гушар. Прабіраецца Марылька далей. Вось уже і сонненькае зашло, птушкі сціхлі, толькі пугач крычыць сваю «Пу-гу!». Ды сава падлятае да яе на сваіх мягкіх крылах, чуць не на галаву садзіцца. А як адляціць, ды пачане выгуківаць, ды плакаць. Было бы малае дзіця, дык яшчэ пашчак ідзе па лесе. Аж пашчак ідзе па лесе. Выбралася гэтак Марылька на нейкую дарожку. Бачыць, едзе на яе кабылцы якісьці чалавек. Прыглядзелася, а гэта ж яе сусед, стары Ахрэм. Хадзіў ён па лесе з сякераю, шукаў якой патрэбнай дзеравякі. Ды натрапіў на прывязаную кабылку, пагукаў, няма нікога. І няма гаспадара. Мабыць, яе зладзеі ўкралі, ды схавалі тут, падумаў Ахрэм. Адвязаў ён кабылку, сеў у драбіны, ды падаўся да хаты. Пачуў Ахрэм голас, азірнуўся, гоніцца за ім нейкая. Ні то русалка, ні то ведзьма. Косы распушчаны, адзенне на кавалкі пашмотана. Давай ён кабылку паганяць, ад бяды ўцякаць. А русалка ўсё бажыць за ім, бяжыць за ім. І нават па імені кліча. Бачыць Ахрэм, што не ўцячы яму на кабылцы ад гэтай мары. Заскачыў ён з вёза, схапіў сваю сякеру, ды так паджагаў, што толькі пяты заміргалі. Прыехала Марылька да хаты і расказала ўсім, дзе злодзеі жывуць. Забраліся хлопцы, зрабілі ў лесе аблаву і пералавілі іх. Зажылі з таго часу людзі у той аколіцы ціха ды мірна. Праўду кажуць, бярэ не сіла, а смеласць. Да пабачэння.